На старонках кнігі лёс чалавека, прафесійнае, асабістае стаўленне аўтара. А расказаць ёсць аб чым. Юрый Дмітриевич доўгі час узначальваў Белавежскі, быў старшынёй камітэта па сельскай гаспадарцы, харчаванні Брэсцкага аблвыканкама, першым намеснікам міністра, а пасля міністрам сельскай гаспадаркі і харчавання Рэспублікі Беларусь. Юрый Мароз мае ўрадавыя ўзнагароды, у тым ліку ордэн Працоўнага Чырвонага Сцяга. Выбіраўся членам Савета Рэспублікі Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь. Почему решил написать? Ну, такая вот нашло натхнение, что надо после себя оставить, чтобы знали и дети, внуки, что ничего в жизни не дается просто. То, чтобы человек что-то достиг, нужно работать. У цэнтры ўвагі адкрытае акцыянернае таварыства «Белавежскі», якое Юрый Дмітриевич у агульнай колькасці ўзначальваў амаль 30 гадоў. З першых дзён крок за крокам будавалася гаспадарка, якая зараз у шэрагу рэспубліканскіх лідараў. І высокае званне несці не толькі прыемна, але і адказна. Уважаемый Юрий Дмитриевич, я хочу от себя лично, а также от нашего трудового коллектива поблагодарить вас за это предприятие прекрасное, за этот прекрасный поселок, за ваш вклад в развитие нашего предприятия. Ведь то, что мы добиваемся сейчас, те показатели, которые вы озвучили, это только благодаря вашему труду, вашим силам, вашему здоровью. У якасці ілюстрацыі фоталетапіс, кадры мінулых часоў з асабістага архіва і яго калег. Людзі — вось галоўны капітал. Такі прынцып для сябе захаваў Юрый Дмітриевич. Шмат увагі адведзена ў кнігі і калегам, з якімі побач многія гады ішоў аўтар. Шмат гасцей і ў зале. Не каждому руководителю предприятия, органов власти, вот, не посчастливилось, наверное, так, чтобы вот самому родить или создать вот на голом месте такой коллектив, такое производство, и которое действительно десятками лет работает. Беловежский – это частичка Юрия Дмитриевича Мороза, а мы и будущее поколение должны будем почерпнуть из этого то, как необходимо работать, как необходимо относиться к той задаче, цели, поставленной в жизни, о том, как необходимо относиться к людям. У падарунак аўтару песня аб малой радзіме. Память детства на мгновенье, и нахлынет все, словно откровение. Вось такой малой радзімай для Юрыя Дмітриевича Мароза і стаў пасёлак Белавежскі. Я в своей жизни вот абсолютно не сожалею ничего, что в жизни случилось, как я ее прожил, чего я достиг. Можно было что-то поменять, конечно, и сегодня так смотреть, но немного. Я шел своей дорогой без никакой либо, никто меня нигде не подтолкнул, нигде мне ничего никто не составил предложения какого. Я своим умом, своими знаниями пытался доказать, что я на что-то способен. Яўгенія Мароз, Раман Філюсіч, тэлерадыёкампанія «Брэст».